Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Шматтысячныя мітынгі ў падтрымку Святланы Ціхановскай, прычым не толькі ў Мінску, але і ў рэгіёнах, нібыта сведчанне таго, што беларускае грамадства сапраўды саспела і прагне нейкіх пераменаў. Але ці сапраўды беларускае грамадства 97%, як пішуць, хоча гэтых пераменаў, і ці гатовая ўлада так лёгка гэтыя перамены аддаць людзям. Мы сёння і абмяркуем з маім госцем у студыі, а гэта пісьменнік, журналіст, вялікі майстар вялікай ложы Беларусі Сергей Дубавец. Добрый дзень, спадар Сергей. Добрый дзень. Спадар Сергей, ну і адразу тады, відаць, давайте да гэтага пытання. Вось як вы назіраеце, глядзіце на гэтыя мітынгі шматтысячныя, якія праходзяць у рэгіёнах Беларусі, калі там нейкая рэчыца, глыбокая, збіраюцца ў такіх колькасцях, у якіх, напэўна, за ўсю палітычную і найноўшую гісторыю Беларусі такіх мітынгаў, ну, я маю на ўвазе менавіта пратэсных, ніколі і не было. Якія думкі? Людзі хочуць перамен, нічога новага ўлада не прапануе, нічога пазітыўнага не прапануе, наадварот, хутчэй ідзе рыторыка такая негатыўная ўвесь час, і гэта вельмі стамляе, асабліва ў часе вот этой пандэміі. Мы ўсе былі ўражаныя вот гэтымі адносінамі да хворых, да памерлых. Нельга так, і людзі гэта разумеюць. Это з аднаго боку, это, так бы мовіць, тактычны зрэз, але я гляджу на гэта ўсё як зыходзячы з прынцыпа адзінства беларускай гісторыі. Ну, кажуць, адно з вызначэнняў нацыі это ёсць адзінства лёсу людзей. І гэтая гісторыя, яна яшчэ не скончылася. Яна пачалася умоўна паўстаннем Касцюшкі, калі нашы землі страцілі сваю незалежнасць, і працягваецца да сёння, таму што это абсалютна той самы стыль, тыя самыя размовы, што былі і ў 19 стагоддзі. Я зараз перакладаю кніжку ўспамінаў з пачатку 19 стагоддзя, і проста Станіслав Шумскі у бітвах і вязніцах называецца яна. Яна ў Беларусі амаль невядомая, ці зусім невядомая, але вельмі цікавая, і проста можна браць кавалкі развагаў. І то, што мы дыскутуем па фейсбуках, это абсалютна тое самае. Скажам, як глядзець, як робіцца рэвалюцыя, ці яна робіцца прадумана, ці яна робіцца сэрцам, парывам. Шумскі, напрыклад, перакананы, што сэрцам, парывам яна робіцца, а таму я недзе з ім хутчэй згодны, чым не згодны, але чытаю все эти абмеркаванні зараз, што а дзе праграма, а які план? Ну, хто ж вам скажа план, калі ён ёсць? А праграма, праграма это разбуры турмы і муры, это выйсці на свабоду, это вярнуць у Беларусь свабоду. Найперш, свабоду выказвання, свабоду сходаў і гэтак далей. Ну, а следам ідуць все астатнія канстытуцыйныя нормы, якія сёння часта парушаюцца, прычым не намі людзьмі парушаюцца, а парушаюцца тымі, хто павінен забяспечваць законнасць. А у тыя часы, калі Шумскі пісаў сваю кнігу, ці там калі шлі гэтыя спрэчкі, там спрэчкі таксама былі, на якой мове робіцца гэтая рэвалюцыя, на якой мове бураць муры турмы. Вось зараз вы ж, калі параўноўваць сённяшнім фейсбукам, апошнія некалькі дзён віруе ён проста спрэчкамі наконт дастаткова ці недастаткова мовы, трэба беларусізаваць штабы, альтэрнатыўны штаб найперш, ці не трэба, і гэтак далей. Параўнанне тут ёсць? На той час мова была і польская, і беларуская, і французская нават ужывалася.
Але людзі ўсведамлялі сябе ліцвінамі і хацелі сваю Літву вызваліць ад расійскай акупацыі. Я думаю, нехта трапна заўважыў, што давайте выйдзем з гэтай турмы, а тады пагаворым пра это ўсё. Таму што все цудоўна разумеюць, што калі это будзе востра беларускамоўнае ўсё, то гэты электарат, які праз 200 гадоў русіфікацыі не так востра гэта ўсё адчувае, а нам не даюць яму растлумачыць, што гэта трэба адчуваць востра. Дык давайте мы спачатку даможамся нейкіх перамен, свабоды, і тады я першы пайду людзям тлумачыць, чаму гэта важна. І такіх, як я, тысячы. Вот калі мне Віктор Бабарыка казаў спачатку эканоміка, а потым мова, і калі тут зараз мы кажам пра тое, што спачатку свабода, а потым ужо мова і ўсё астатняе, то у гэтым зерне такое ёсць все ж таки. Тут не вельмі прыгожа гучыць гэтае потым, просто дайце сказаць. Мне зараз няма дзе гэта сказаць. Я пазнаёміўся з чалавекам, я кажу, о, ты толькі по-беларуску гаворыш? Я кажу, так, а чаму ты не гаворыш? Ты ведаеш, ты мне першы ў жыцці такое пытанне задаў. І для абсалютнай большасці гэтых людзей, якія усведамляюць сябе беларусамі, выходзяць на гэтыя плошчы, ім ніхто не задаваў гэтае пытанне. Дайце яго задаць, і чалавек адразу задумаецца, і здымецца гэты... У людзей стаіць фільтр на мову, на ўсё нацыянальнае. Фільтр, які ляпіўся 200 гадоў, паўтараюся. Дайце зняць гэты фільтр, і адразу яны ўсё ўбачаць. Што ў Беларусі там Верабей па-беларуску спявае, а не па-расейску. І сосны шумяць па-беларуску, а не па-расейску. Так што это ўсё звязана. Адна карціна свету. Тым не менш, вось я читаю, часам сустракаю сярод гэтых допісаў такія, што вы ведаеце, я тут за незалежную Беларусь, за супраць рэжыма Лукашенко, але калі прыйдуць сюды гэтыя вашыя да ўлады нацыяналісты беларускамоўныя, то мне тут не будзе месца, і маім дзецям рускамоўным тут не будзе месца. Як гэтых перасцярогаў людзей пазбавіць? Ну, паглядзіце, што адбылося ў Літве, што адбылося ў Латвіі. Гэта абсалютна монамоўныя краіны. І ёсць там месца і рускамоўным. І нічого страшнага не здарылася. Французы жывуць у французскамоўнай краіне, палякі ў польскамоўнай. Просто трэба зразумець, што это прынцып, расейцы, дарэчы, у рускамоўнай. Гэта прынцып існавання нацыі. У яе ёсць мова, і нацыя гэтай мовай карыстаецца, яе развівае. Это нормально. А абсалютна справядліва, хто б не выступаў за мову, кажуць, што это в першую чаргу вывучэнне мовы, гэта ў першую чаргу будзе тычыцца чынавенства, службоўцаў дзяржаўных, а не народа, не там айцішнікаў і ўсіх астатніх. Мне вось дзіўна троху было, нечакана, але з іншага боку і прыемна, што тварамі гэтай вось супраціву і ты, якія здолелі аб'яднаць такую вялікую колькасць людзей, сталі 3 жанчыны. От жаночы пратэст, наколькі ён нечаканы, наколькі ён адпаведны беларускаму менталітэту? Ну, абсолютно чаканы, абсолютно адпаведны, таму што у Беларусі да жанчыны адмысловае стаўленне і да бабы, бабулі, да мамы, да жонкі, да дачкі, да сястры. Гэта, ну, у мяне праз усё жыццё я назіраю такое трапяткое стаўленне да жанчыны. І калі ўзяць і гістарычныя прыклады, там ад Рагнеды пачынаючы, жанчына часта вырашала лёсы іншых людзей. Ну, гэта, па-мойму, вельмі здорава, таму што мы ведаем адносіны цяперашняга кіраўніка да жанчын,
ну і несправядлівыя адносіны. І то, што прыходзіць справядлівая альтэрнатыва, якая нясе не столькі пратэст, колькі надзею, ну, по-моему, это выдатна. Ну і мне падаецца, што часам ёсць такія сітуацыі, калі жанчыны мацнейшыя за мужчын аказваюцца, калі от у мужчын там ну нешта там ці бракуе сілы волі, ці апускаюцца рукі, ці не хапае можа мудрасці нейкай, жанчыны здольны зрабіць тое, што не могуць мужчыны. Ну, пожадаем им поспеху. Ихная галоўная сила, и это позитив. Это самое галоўнае, что яны нясуць. Потому что жанчыны в палітыцы бываюць розныя. Вспомнить Тимошенко в Украине, якая наўрад ці несла шмат надзеі, там, а хутчэй, может быть, и наадварот с этими всеми коррупцыйными справами. А тут люди з чистого листа прыйшлі на пазітыве тое, па чым даўно і моцна беларусы сумаваліся. Задае пытанне Інна Лапіцкая, ну і это в прынцыпе той аспект тэмы, якую я хацеў бы з вами абмеркаваць. Яна пытаецца, як вы лічыце, ці пазбавіцца Лукашенка ў гэтым годзе паста прэзідэнта Беларусі? Ну, гэта ўжо так з такой глебы прадказання, ўсё ж такі спадар Дубавец не ванга, але тым не менш, вось ваше меркаванне, на што будзе гатова ўлада, каб захаваць, самазахавацца? Ну, я думаю, што рашэнне хутчэй за ўсё будзе прадказальнае, пра што шмат пішуць, і зараз я сам назіраю кожны дзень, як гойсуюць гэтыя БТРы па вуліцах, і паўсюль падымаюць войска, ну, каб стварыць такую атмасферу напружанасці, страху. Інша чагосьці, ну, я не назіраю з боку ўладаў, да чаго б яна рыхтавалася. Ясна, што будуць фальсіфікацыі, будзе ўжытая сіла, не дай бог, вайсковая. Але ў цэлым я ўсё ж маю надзею, што настолькі ж нечакана, як з'явіліся гэтыя тры жанчыны, а нават аналогію в іншых краінах цяжка сабе прыгадаць, дзе і калі такое было. Это чыста наша беларускае ноу-хау. Гэтаксама нечакана, я думаю, будзе адбывацца з іх боку тыя дзеянні, якія яны прапануюць людзям. А яны абавязкова нешта прапануюць. Яны ўжо прапанавалі вот гэты голас збіраць. Ну, я думаю, будуць яшчэ прапановаць. Хутчэй за ўсё, вот як вы кажаце, сапраўды будзе такая элегантная чарговая перамога дзеючага кіраўніка Беларусі. Але шмат хто вот у тым же самым аб'яднаным штабе кажа, што для нас галоўная электаральная перамога. Ну вось Лідія Михайловна аб'яўляе, што Лукашенко 78% или 86%, а мы па сваіх вот праз голас бачым, што ну няма гэтага. І вот гэтая электаральная перамога, яна якое значэнне будзе мець? Мобілізацыйнае. Як сказала Святлана Алексеевич, калі будзе рэальна много народу выйдзе, то перамены будуць мірнымі. Ну і пра тое ж гавораць і вайскоўцы, і міліцыянты. Думка прасочваецца, што колькі вы можаце там по 20 000 выходзіць, выйдзеце 200 000. Я нікого не заклікаю, але просто разважаю, як это можа быць. Але наколькі гэта верагодна? Вот, глядзіце, мы вот, уражваемся колькасцю людзей, якія выходзяць, асабліва ў рэгіёнах, але сапраўды там 1000, 2, 3, 5, гэта вот падаецца вельмі шмат, ну это сапраўды шмат, але калі браць у адсоткавым таким вот спалучэнні з колькасцю насельніцтва. Гэта 1-2% ад жыхароў таго ці іншага гораду. Вот ці шмат гэта? І ці хопіць гэта для того, каб вот, як вы кажаце, тыя ж вайскоўцы, міліцыянты сказалі: о, да.
Я бы просто спадзяваўся на лепшае і не надта разважаў, колькі трэба, там 170 тысяч ці 171 тысяч. Ну, это такія даволі дасужыя развагі, якія, ў прынцыпе, нічого не значаць. Я абсолютно веру в наш народ, потому что это светлый, добрый, классный народ. І паколькі зараз все гэта светлае, класнае і добрае мы бачым на гэтых пікетах, яно выходзіць, менавіта такія людзі выходзяць. Я спадзяюся, што іх большасць. Я перакананы, што іх большасць. Яны выходзяць на дазволеныя мітынгі. Ці хопіць у іх рашымасці на нешта большае? Ну, спачатку яны выходзяць на дазволеныя мітынгі, хоць раней ніколі не выходзілі ў жыцці. А пасля, ну, ясна, што крадзеж, ён павінен быць пакараны. У тым ліку крадзеж галасоў, хлусня павінна быць пакарана. Тым не менш, вось мне ўсё ж такі вельмі хвалюе тэма рэакцыі ўладаў. Разгон там магчымага там выхаду, хай то там будзе там плошча ў Мінску, ці плошча ў Рэчыцы, ці яшчэ што-небудзь. Ось пра што папярэджваў там, ну, скажем так, не выключаў, калі вельмі моцна шмат людзей выйдзе і моцна будзе напалоханая ўлада, што яна ўтворыць крывавую лазню. Наколькі гэта верагодна? Ну, на жаль, мне падаецца, мяркуючы па рыторыцы, мне падаецца, што верагодна. На жаль, на вялікі жаль. Але ці гатовыя беларусы да гэтага? От пайсці на Майдан, ведаючы, як ва ўкраіне, ведаючы, што там страляюць, і ўсё адно пайсці? Я думаю, гатовыя. Мне здаецца, што вырасла пакаленне, якое ўжо і свету пабачыла, і зразумела, як уладкаваная сістэма тут, і якое не хоча цярпець злачынства. Фальсіфікацыя выбараў і утрымання улады гвалтоўным шляхам – это вельмі цяжкае злачынства. Ведаеце, мне вот я шмат ад каго чуў, тым, хто вот, можа быць, упершыню нарэшце вырашыў, што падчас гэтай электаральнай кампаніі, што ну вот трэба і мне неяк вот нарэшце там паказаць сваю там нейкую там актыўнасць і далучыцца, упершыню далучыўся, вот як вы кажаце, да працэсаў. І яны кажуць, калі мы зараз прайграем, у нас там ужо чамаданы сабраныя, мы зразумелі, што тут ужо лавіць няма чаго, мы лепей вот паедзем куды-небудзь, у любы бок. І таму вот ці будзе каму далей нейкім чынам змагацца за волю, свабоду, незалежнасць Беларусі? Ну, на сённяшнім этапе это наш лёс, і я думаю, калі хто чамаданы сабраў, гэта ўсё ж такі мізэрная колькасць ад тых добрых, светлых людзей, якія застануцца тут. У кожным разе ўлада ў такім выглядзе, як сёння, калі, паўтаруся, яна не можа нічога прапанаваць людзям, калі, як кажуць, скончыўся гэты сацыяльны кантракт улады з народам, далей ужо будзе, відаць, у самой уладзе адбывацца нейкая карозія, эрозія там і распад унутры гэтай сістэмы, бо сістэма не жыццяздольная, кажацца. Вы то есть шмат кажуць пра тое, што калі хутчэй за ўсё вось гэтая першая змена ўлады, першая прэзідэнт, ну вот зараз там другі прэзідэнт прыйдзе хутчэй не з дапамогай вуліцы, там пратэстаў ці там выбараў, галасавання, а хутчэй за ўсё ўнутранага нейкага бюрократычнага перавароту ці чаго там. Ну, цяжка казаць пра такія гіпатэтычныя рэчы. Просто вот той рух, які мы сёння назіраем, ён это унікальная, вельмі моцная рэч, вот рух гэтых трох жанчын, тых, хто да іх прыходзіць, і залежыць таксама на тым, каб ён аформіўся ў нейкую сілу рэальную, каб гэты пазітыў захаваўся і каб гэтая сіла рэальна ўплывала на працэсы ў краіне.
Ну і сярод самой сістэмы, сярод чынавенства, сярод вайскоўцаў, міліцыянтаў, я думаю, шмат людзей, якія ўсё разумеюць, все бачаць і да часу просто не выказваюцца, не падаюць галасы. Але доўга так не можа працягвацца. Таму што, зноў жа паўтаруся, нічого новага у палітычным жыцці Беларусі, ніякіх зменаў мы не бачым, і ад гэта робіцца заўнывна. 26 гадоў это занадта шмат все ж таки. Дарэчы, вось Ірына Азёма пытаецца ў вас, не ведаю нават, што вы адкажаце. Здаецца, мы мала звяртаемся да Господа Бога. Як вы лічыце, гэта замінае нам дасягнуць мэты нармальнай улады? Ну, я не думаю, что мы мало звяртаемся. Просто это ж мы не афішуем такія звароты. А верніцкая грамада ў Беларусі вялікая. Я думаю, што гэтыя звароты якраз і гучаць. А можа быць, это ў выніку іх з'явілася вось гэтая нечаканая альтэрнатыва, нібы пасланая нам з нябёсаў. Я магу і так адказаць. Да, нечаканы варыянт, такі знак нябёсаў. Гэта троіца жанчын такіх. Спадар Сергей, не магу не спытацца. Вы ж ведаеце, што з даўніх часоў нас ужо прывучылі, не ведаю якім чынам, што фактычна лёсам краінаў, дзяржаў, нацыяў, а то ледзь не ўсяго сусвету кіруюць масоны. Але не ў нас. Не ў Беларусі? Не. Як жа ж так атрымалася? Ну, у Беларусі масонства зусім маладое. Нас все наперадзе. Вы яшчэ шупальцы свае не паспелі паўсюль. Яшчэ не паспелі. Тым не менш, а вот можна казаць, што, кажуць же, што вот, скажем, мы там падтрымліваем таго, можна сказаць, што вот беларускія масоны, яны падтрымліваюць у гэтай сітуацыі электаральнай, яны на баку вот таго-то. Масоны палітыкай не займаюцца, ім это забаронена, это першае. А па-другое, масоны заўсёды падтрымліваюць все светлае, добрае, пазітыўнае, канструктыўнае. І калі нехта бачыць у гэтым канструктыў і пазітыў, то ён падтрымлівае. Вот на сёння масоны такой ценню ні за кім з кандыдатаў не стаяць. Не стаяць. Вот чаму ж так? Вот тады б можна было, я б зараз выпытаў у вас, і мы б ужо ведалі б, на каго рабіць стаўкі у гэтай гульні, гэтай рулетцы. Тут адбываецца такая дзіўная рэч, як бы это назваць, фокусіроўка, фокусацыя. Калі вот ёсць два бакі ў краіне, супрацьстаяння, і гэтыя бакі фокусуюцца да кропак, літаральна, это цікава назіраць, одна кропка это добро, а другая кропка это зло. Вот. Яно становіцца абсалютным, вот этой кропкі у гэтым фокусе. І з кожным днём яно ўсё звужаюцца. Яны робяцца... Это выбор між добром і злом, які робіцца, ясная рэч, не на выбарчым участку. А людзі робяць гэты выбор у сябе, у душы, у сэрцы. І яно цікава тым, што, а вот як выбраць зло? Вот, калі табе дадзена добро і зло, можа быць, з-за гэтага такі ўздым у краіне, з-за гэтага фокусу вузкага. І чалавек звычайны, нават, можа быць, не вельмі там добры чалавек, і той будзе глядзець, як можна між добром і злом выбраць зло. Вельмі проста. Беларусы гэта трымя словамі выказалі. Вы же самі ўсё понимаете. Дык вот, пакуль яно не было да такой ступені сфокусаванае, да двух словаў, да двух з'яваў.
яно неяк яшчэ цярпелася, яшчэ можна было, а што можна было, все наши анекдоты, яшчэ можна было апраўдваць там тым, што я на рабоце, там мне скажуць, нешта прэміі пазбавяць. Ну, калі яно дайшло до такога фокусу, і вот, відаць, 9-го будзе нейкі абсалютны, вот, вспышкі будуць этих вот двух кропак добра і зла. Паглядзім, што людзі будуць выбіраць. Мне б хацелася б вельмі вот вам верыць і вельмі верыць у беларусаў, якія вот калі гэтыя ўспышкі двух фокусаў адбудуцца, што вот, скажем, тыя людзі, якія знаходзяцца у выбарчых камісіях, яны зробяць вот свой выбар на бок святла. Але нехта зробіць, да, я згодны. Але наколькі гэта будзе масава? Ну, это зноў такое, як на лаўцы перад пад'ездам. Гаданне, як палякі кажуць. Ну, я спадзяюся, што будзе масава. Што ўсё ж такі там не нейкія чэрці або нейкія злыдні працуюць у гэтых камісіях, і у кожнага ёсць і дзеці, а дзеці ім будуць казаць ясна, што выбіраць. Я думаю, што ўсё ж такі, ну, вера ў сённяшніх людзей у мяне асабіста вельмі вялікая. Вы вось кажаце, ўсё ж такі вот пра вось гэтую канцэнтрацыю, фокусіроўку на двух кропках святло і зло. Яно сапраўды вось так вот вельмі востра зараз адбываецца, і кожны зараз павінен свой зрабіць выбар. А калі не зробіць, а калі скажа вот так, ну, хай яны там выбіраюць, а я вось на канапе пасяжу. Такое магчыма? Пасля таго, як мы пабачылі тыя шматтысячныя мітынгі, мы бачым, што людзі ўжо з канапаў устаюць. Яно магчыма, таму што я раніцай уключаю камп'ютары, адныя з боку ўлады ідуць адныя bad news. І настрой падае адразу, просто не хочется это все чытаць. Недзе прыгразілі, недзе там яшчэ нешта, недзе вот забаранілі, недзе все, пагрозы, забароны. А з іншага боку, уключаеш гэты мітынг і цалкам пазітыўныя, добрыя твары на ім. Я думаю, што это павінна вельмі натхняць людзей. Я крыху, можа быць, пра, як вам бачыцца, знешняя пагроза па выніку выбараў, якім бы ён ні быў, ці на той бок, ці на гэты. Наколькі яна рэальна? Дакладней, наколькі яна можа павялічыцца? В сэнсе з боку Расіі? Так, так. Таму што адныя кажуць, што зараз гэтымі масавымі пратэстамі загонім Лукашэнку ў кут, і яму нічога не застанецца, каб для захавання ўлады пайсці і падпісаць там нейкія там ці 31-ю мапу, ці там пайсці на нейкія паслабленні. Іншыя кажуць, а прыйдуць вось гэты без акрэсленай нейкай нацыянальнай пазіцыі, і таксама невядома, а можа ўвогуле яны там нейкі газпромаўска-крымлёўскі ФСБшны праект, які тут нам вот шматхадовачка, каб нас тут всех туды зацягнуць. У што верыце і чаго чакаеце? Ну, я веру у то, что все ж таки белорусский народ абсолютно не мае таких настроев, как вот долучиться до России. Там. Все ж таки нават, хоть это 26 годов змагання с белорусской мовой и с белорусской историей, але самапачуванне беларусаў беларусамі, оно вельмі моцнае, на маю думку, і беларусы вельмі любяць сваю краіну, і все ж такі нейкія такія можа быць, нерацыянальныя рэчы, больш лірычныя, ці, як Брусаў казаў, нерассудачныя. Яны заўсёды павінны перамагаць. Добро павінна перамагаць. Не вот гэты танкі, БТРы
страх всеагульны. Людзі выходзяць з застрашанасці, і загнаць іх туды, это трэба будзе яшчэ пастарацца ўладам назад, загнаць асабліва маладое пакаленне. Ілья Акімаў лічыць, што супраць Лукашенка павінны быць уведзеныя санкцыі Савета бяспекі ААН чамусьці. Тады будуць змены. Ну, як рэагаваў Лукашенка на санкцыі з захаду, мы бачылі апошнія там 20 гадоў, рэакцыя зразумелая і ні да чаго па вялікаму рахунку не прывяла, але можа быць час змяніўся і санкцыі зараз будуць карысныя? Не, санкцыі не будуць карысныя і не былі карысныя, по-моему, ніколі. А тут справа не мусіць ААН вырашаць лёс беларускага народа. Ну што мы, інваліды нейкія, сляпыя, што нас трэба за ручку вадзіць ці што. Абсалютна паўнавартасны, нармальны народ. І ён проста як тое, з чаго я пачынаў, ён як нацыя даафармляецца. Ён это працяг тых працэсаў, якія былі ад паўстанняў 19-20 стагоддзя. І тут толькі адно пытанне застаецца, ці гэта будзе паўстанне, ці гэта будзе паўставанне. Ці гэта будзе нейкая там узброеная барацьба, ці это будзе да афармлення ў мірным часе, ў мірных умовах. Да, я, конечно, за другі варыянт, тым не менш, вось не далі, як на гэтыя выходныя я быў за Мінскам, і там у адной вёсцы была ў мяне размова з жанчынай, яна мяне проста спыталася: як думаеш, вайна будзе? Так што людзі вот неяк, я не ведаю, напалоханыя, відаць, не дарма там вот праходзяць тыя сюжэты па БТ, якія там, і заявы Александра Григоровича, і вось яго давераных асобаў, там і артыкулы пра тое, што там хто выйдзе на Майдан, там рыхтуйце там сабе месца на могілках і гэтак далей. Ну, это все сістэма застрашання ад уласнага страху. Вайны, вядома ж, ніякай не будзе. Я не ведаю, колькі гадоў той жанчыне, якая такое запыталася. Ну, ўжо на пенсіі. Ну, вот это людзі, якія яшчэ жывуць вайной. Вайны не будзе, бо няма сілы, якой патрэбна была б вайна. Ёсць сістэма, рэжым, які не хоча рэфармавацца і які будзе адбівацца ад гэтых рэформаў, пераменаў. Всё, іншых сілаў, вот это, што выходзяць на мітынгі масавыя цяпер, ды ў іх у вачах нават адбітку слова «вайна» і блізка няма. Это наадварот, толькі мір, толькі мірным шляхам. Але вось паўставанне, мне спадабалася гэта слова, паўставанне нацыі, яно сапраўды, вось наколькі вам падаецца, рэальна вось зараз, каб нарэшце паўстала нацыя і завяршылася яе фармаванне? Цалкам, ну, я бачу гэты працэс, ён ідзе. То спачатку гэтыя 3 кабеты выходзілі, вы бачылі, без ніякай нацыянальнай афарбоўкі, але людзі самі прынеслі бела-чырвона-белыя сцягі, людзі самі крычаць «Жыве Беларусь», там «Верым, можам, пераможам», это ж па-расейску не крыкнеш так. А крычаць вот гэтыя крычалкі, і это нормально. Вось. А просто мой погляд такі, што калі зменіцца ўлада і прыйдзе адэкватнае кіраўніцтва ў Беларусі, якое будзе любіць свой народ, то все закруціцца, і з мовай закруціцца, і это не значит, что беларуская мова будзе выцясняць там расійскую мову. Просто беларуская мова атрымае сваё месца належнае ў Беларусі. Мы адзіная краіна з постсавецкіх, якая не піша на сваёй мове спецыфікацыю тавараў. Хоць это каласальна развівае любую мову. Это тысячи, там, калі не мільёны этих спецыфікацый, это все трэба прыдумаць. Это трэба спатрэбіцца там цэлыя інстытуцыі, каб это все навёрстваць.
Вось. А ніхто нікога і не збіраецца шчыміць, таму што нацыянальнае яно у нас яно заўсёды толькі пазітыўнае, толькі мірнае. Таму у нас вот і даводзіцца супрацьстаяць этому ціску, гнёту пастаяннаму з боку русіфікацыі. Дзякуй вялікі. Такі вось магчымы выбар. Паўстанне ці паўставанне. Я за паўставанне, за мірныя змены. Дзякуй вялікі. Сергей Дубавец, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй.